Калюн! Час дзень распачынаць, весяліцца, бегаць і спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Разам з Хамфам спяваць. Уоллес де Лун, дядька Гары тут, матуля, татуля, всі разом ми і ти. Гай! Разом з Хамфом спявай. Асаблівы кубачак Хамфа. Дядька Гары! Хамф! Аднойчы дядька Гары прыйшоў у госці. Вітаю, Гары. Як новая праца, Гары? У дядькі Гары была новая праца і новы партфель. А ў ім шмат кішэнек і бутэлька вады. На выпадак, калі на працы захочацца піць. А ў мяне ёсць асаблівы кубачак. Паглядзі, дядька Гары. І праўда? Выглядае незвычайна. Калі яго перакуліш, нічога не пральецца. Нават калі моцна патрасеш, выплюхнуцца адны кропелькі. Хамф любіў свой кубачак. Ён піў з яго ад самага-самага маленства. У партфелі дядькі Гары было яшчэ шмат чаго. Некалькі асадак і калькулятар з кучай кнопак. Нейкія паперы, зусім без малюнкаў. Ого! Ты стаў такім вялікім, Хамф. Амаль да столі дастаеш. Амаль дастаю. Хамф. Час вячэраць, Хамф. Я вельмі вялікі, дядька Гары. Часам я сяджу ў вялікім крэсле і ем вялікім відэльцам. А п'ю з вялікага кубка. Але больш люблю мой асаблівы кубачак. Не застанешся, дядька Гары. Прабач, Хамф, сёння не магу. Убачымся. Здаралася, дядька Гары заставаўся на вячэру, а здаралася не. Бывайце. Убачымся. Ты не бачыла кубачка Хамфа? Не, я думала, кубачак у яго. Я ведаю, дзе мой асаблівы кубачак. Хамф пайшоў паглядзець каля канапы, дзе ён пакінуў свой кубачак. Але кубачка там не было. І пад падушкамі не было. Мой асаблівы кубачак знік. Упэўнены, ён знойдзецца. Не страшна. Сёння можаш піць з вялікага кубка, Хамф. Але мне падабаецца мой кубачак. Мама з татам не хацелі, каб Хамф сумаваў. Таму яны пачалі пошукі асаблівага кубачка. Яны шукалі ўсюды. У хамфавым ложку, у скрыні для цацак, у ванне таксама. І ў ракавіне. Хамф таксама ўсюды паглядзеў, але ён не знайшоў свой кубачак. Не страшна. Хамф, ты ўжо такі вялікі, амаль дастаеш да столі. Гэта так. Можаш сядзець у вялікім крэсле з падушкамі і есці вялікім відэльцам. Цяпер табе не абавязкова піць з асаблівага кубачка. Можаш піць з вялікага кубка. Зусім як я, тата або дядька Гары. Але дядька Гары п'е ваду з бутэлькі. І мне больш падабаецца мой асаблівы кубачак. Ведаю, Хамф, але мы ўсе разам шукалі твой кубачак і не змаглі знайсці. Сапраўды, проста папі сёння з вялікага кубка, як вялікі пухнацік. Вой. Асцярожна, Хамф. Пі павольна.
Хамф павольна і асцярожна піў з вялікага кубка. І тады вярнуўся дзядзька Гары. Гары, а ты хутка. Гары, паглядзі, які Хамф вялікі. Можа сядзець у вялікім крэсле і піць з вялікага кубка. Ой, я проліў. Нічога, Хамф. І я часамі праліваю. Праўда? Вядома. З кожным стараецца. Нават калі ты вельмі вялікі. Цяпер я вельмі вялікі. О, ты вельмі вялікі. Тата выцер пралітае, а мама наліла яшчэ соку. Гэтым разам Хамф піў вельмі асцярожна і не праліў ані кропелькі. Бачылі? Атрымалася! Тады гэта табе больш не спатрэбіцца. Мой кубачак! Дзядзька Гары, а чаму мой асаблівы кубачак у цябе? Ён быў у маім партфелі. Ну, мы б ніколі не падумалі пашукаць і там. Можна мне, калі ласка, соку, мой кубачак? О, вы вядома. Нават калі ты і вялікі, прыемна мець асаблівы кубачак. Хамф вельмі любіў дзядзьку Гары. І свой асаблівы кубачак таксама любіў. Хоць нават ён цяпер і вельмі вялікі пухнацік. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Асабістая падзяка Яўгену Бараноўскаму, Андрэю Дубянецкаму, Валерыю Ваяйкову, Стасу Мельгую, Валерыю Савіцкаму, Іллю Гуцалюку, Захару Жамойдзіну, Арэне Валацько, Максіму Кузьмічу, Аляксею, Вадзіму Зеньку, Геннадзю Сарана, Аляксандры Савіцкай.